Скрэслілі б невукі мары ўсе залатыя. Знікае ўсё, і вучэнні, і мовы, і веры. Сёння Рым размаўляе не на латыні, і Афіны гавораць не на мове Гамера. Мы спазніліся на сотні, напэўна, гадоў, а можа, на цэлае тысячагоддзе. Мы забылі пра вольнасць старажытных сваіх гарадоў. Наш цягнік адышоў. Знікла родная мова ў народзе. У кожнага ёсць свае рэкі, ці Дняпро, ці Нёман, Ціхі Дон, ці раз'юшаны Енісей у сваіх парадзелых лясах. Я не чую схвалёваны гоман, а рака памутнелага часу нас нясе і нясе і нясе. Пастаю я самотна каля полацкай белай Сафіі. Паблукаю ў Гародні, пажуруся ў турава-пінскім Палессі, а вочы мае ўжо не плачуць. Сухія, сухія, не чутно мне з былога ні грому, ні звону. Адны толькі казкі ды песні. Родны Янка Купала, вы пісалі, я веру, настане. Дарагі мой Іван Дамінікавіч, не, не настане. Гэта ўжо не світанне, гэта наша настала змярканне. Гэта з мовай маёй, гэта з песняй маёй. Развітанне.